усім. Песік, ціха! А чаму ціха? Я інфармацыю пераварваю. Інфармацыю? Ага, вырашыла за лета повысить свой IQ. Одним словом, хочу поразумнеть. Кася, гэта ты сказала, ці мне падалося? Вядома я. Не толькі ж табе, разумнікам, у добраранку быць. Ну, Кася, ты мяне ўразіла дык уразіла. Добрага ранку усім гледачам Добраранка. Марго, А што такое? на Касю паглядзі. Гляджу, і што? Яна нарэшце за розум узялася, чытаць стала. А вы ведаеце, колькі ўсяго квадратикаў на шахматнай дошцы? А я ведаю 64. А колькі муха мае вачэй? Уявіце сабе, цэлых 5. Ну і ну. Быццам Кася і не Кася. А я што казаў? Ты займайся, займайся. Мы не будзем табе перашкаджаць. А за добраранак наш не хвалюйся, мы яго самі правядзем. Што? Як самі? Без мяне? Табе ж чытаць трэба, новыя веды набываць. Я сама ведаю, што мне трэба. І наогул, каб заняткі былі эфектыўнымі, трэба іх мяняць. Вось я пачытала кнігу, а зараз паўзу неабходна зрабіць, пераключыцца. Мультыплікацыйная падыдзе? У самы раз. Прыгожа атрымліваецца. І гэта ж якой уседлівай трэба быць, каб вось так каменьчык да каменьчыка прыклейваць. Малайчына. Дзякуй. Марго, ты не вельмі там круціся, інакш ты на партрэце на сябе падобнай не будзеш. Я стараюся, Кася. А мой партрэт потым напішаш? Я буду стаяць як статуя, абяцаю. Напішу. Мне за лета трэба 92 малюнкі намаляваць. Колькі? 92? У чэрвені 30 дзён, у ліпені і жніўні па 31. Ага. Ого, атрымліваецца па малюнку ў дзень? Ужо амаль па два. Я ж толькі сёння вырашыла разумнай станавіцца. Цэлы месяц, я маю на ўвазе чэрвень, прапусціла. Галоўнае, Кася, не расслабляцца. Вось я таксама слова сабе дала, што некалькі такіх карцін за лета зраблю. А колькі ўжо зрабіла? Пакуль адну. Але якую, цуд! Давай, Маргоша, яшчэ б хаця 30 такіх карцінак зрабі. Не, вы што надумалі? Адпачываць. Лета дзецям дадзена перш за ўсё для адпачынку. А я ў перапынках паміж чытаннем і маляваннем адпачываць буду. І я таксама. Дакладна? Дакладна. Ну, тады я прапаную менавіта зараз і зрабіць такі перапынак. Ну, добра, мы згодныя, праўда, Маргоша? Так, і нашы гледачы будуць толькі за, бо мульцікі таксама вельмі любяць. Ну што, пасля мультыплікацыйнага перапынку зноў за працу, я за чытанне. А я карціну буду рабіць. Добра. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ты чула? Пішчыць нехта. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Мышаня! Пі-пі-пі-пі-пі. Падзейнічала! Лепшы сродак заставіць дзяўчынку пакінуць памяшканне, прапішчаць як мышаня. Пабегайце, пабегайце, вам карысна. Лясік, ты? Я. Так, нам неабходна недзе кошку раздабыць. На што? Бо ў нас у пакоі завялося мышаня. Вы яго бачылі? Мы яго чулі! Упэўнены? На ўсе 100! Пішчала так пісклява. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Так, Дык гэта быў ты? я. Ну, лезь! Трэба ж было вас неяк ад вашых сур'ёзных спраў адарваць і на новую гульню настроіць, Якую гульню? у якую можна гуляць усім дваром. Вось глядзіце і вучыцеся, і вы, сябры, таксама. Всем привет! Привет! И доброго утра! Представляю, с какой ностальгией сейчас вздохнут взрослые по ту сторону экрана. Ой, вот так? Ну нет, наверное, вот так. Да как только они узнают, в какую игру мы собираемся играть, у них просто откроется второе дыхание. Готовы? Казаки-разбойники! Поиграем? Да! Делимся на две команды. На первой и второй рассчитайся. Первый, второй. Первый, второй, первый, второй, первый. Второй. Первые будут казаками, а вторые разбойники. Разбойники убегают и прячутся, а казаки их догоняют. догоняют. Все понятно? Да! Стойте, вы же самое главное не дослушали. Для начала надо определить границы площадки, за пределы которой нельзя выбегать. И если эти границы кто-то нарушит, тот вылетит из игры. И еще на игровой площадке казаки должны обустроить темницу, куда потом будут сажать пойманных разбойников. Пока казаки строят темницу и медленно считают до 20, разбойники удирают и по пути рисуют мелом стрелки. Можно даже рисовать обманные стрелки, чтобы казакам не просто было разбойников найти. Только чур не подглядывать, иначе неинтересно будет играть. Ага, я тебя нашел, сейчас плен брать буду. А ты сначала попробуй догнать. Все, я тебя поймал, сопротивляться ты не имеешь права. Сиди в темнице. О, а ты будешь ее охранять и пытать. Где твои друзья? Говори. Говори. Не скажу. Я не скажу. Так вот, если казаки отыщут и доставят в темницу всех разбойников, то могут смело праздновать победу. А если, скажем, в течение получаса казакам этого сделать не удалось, тогда именно разбойники могут исполнить свой победный танец. Ну, тут уж кто кого. А потом можно, кстати, поменяться ролями. А чем больше игроков, тем интереснее будет играть. И вы тоже играйте в казаков-разбойников в своем дворе и побеждайте. А мы... Айда еще играть! Файная гульня! Абавязкова пагуляем в яе сёння. А зараз час мультфильм глядеть. Давайте. Мне вельмі малюнак-партрэт Дашы Мокаравай з Гомеля падабаецца. Ты на ім такая вясёлая, Маргоша. Дзякуй, Дашачка. Ой, Кася, глядзі, на гэтым малюнку ты якая сімпатычная. Я і на самой справе такая сімпацюля. А подпіс тут «Королева Кася». Ну, ўсё пра мяне. І гэта хто такі мастак таленавіты? Маргарыта Трофімович з Салігорска. Моя тёзка. Ого! Кася, ты уже поспела новые малюнки намаляваць? Гэта не я поспела. Гэта мы малюнкі нашых гледачоў разглядаем. Далучайся. Вось, Маргарыта Трофімович з Салігорска адразу столькі партрэтаў вядучых «Добраранка» даслала. Памятаеце, у адной з папярэдніх праграм мы абвясцілі конкурс на малюй вядучых «Добраранка». А можа, Маргарыта і мой партрэт намалявала? Вядома, як жа без цябе? Вось. Ого! Я таксама добра атрымаўся, праўда? Ага. Падпісала мой партрэт Маргарыта так. Разумны Лесік. Дзякуй, Маргарыта, за комплімент. А я на малюнку Маргарыты вось якая. Покажи, покажи. Ой, Маргоша, ты с косамі і ў сукенцы прыгожай. А яшчэ Маргарыта нашу Настю намалявала. Таксама прыгажуня. А я хочу адзначыць яшчэ малюнак Веранічкі Стараннік з Полацка. Яна намалявала не толькі мяне і Лесіка, а і любімых вядучых калыханкі. Абяцаем, што пакажам твой малюнак, Вераніка, нашым сябрам з калыханкі. І ўпэўнены, ім ён таксама вельмі спадабаецца. А ўсе мастакі і малюнкі, якіх мы сёння паказалі, чакайце ад нас і часопіса «Рукзачок» невялікія прызы. Та-дам! А мы нагадваем, што конкурс на малю вядучых «Добраранка» працягваецца. Чакаем ад вас, сябры, нашых новых партрэтаў. Адрас «Добраранка» памятаеце? Паштовы 220 114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.тв@gmail.com. А зараз будем развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Новых незвычайных адкрыццяў і новых сяброў. А мы сустракаемся, як заўсёды, зранку. У нашым Добраранку! Не проспите!